Полк імя Каліноўскага разам з іншымі абаронцамі Украіны адбівае атакі расійскіх акупантаў на Харкаўшчыне. Пра гэта паведамляе галоўнае ўпраўленне выведкі Міністэрства абароны Украіны. А ў Беларусі сілавікі прыйшлі па кватэрах і ўчынілі ператрусу намесніка старшыні БАЖ Барыса Гарэцкага і апячаталі жытло журналіста-фрылансера Змітра Казакевіча. Абодва нашыя калегі не жывуць у Беларусі. У эфіры «Аб'ектыў» з вамі Юлія Лабанова. Вітаю. І сёння ў нашым выданні. Лукашенко наведаў Нагорны Карабах. З якой мэтаю? Для Аліева гэта піяраўскі такі плён, а для Лукашэнкі, я думаю, у яго ў галаве найперш практычныя меркаванні, што тут можна зарабіць грошы. Прыйшоў у кансулат Польшчы ў суправаджэнні аператара Белта. Навошта бегламу польскаму суддзі медыйны піар? Палітыкі. Скаргі датычылі палітыкі Польшчы, польскага ўраду, што з сумленнага чалавека зрабілі шпіёна. З учцівага чалавека зрабіла ВУП Беларусі ад пачатку года павялічыўся на больш як 5%. У чым прычыны? Белорусская экономика продолжает расти в условиях той мягкой экономической политики, которую проводят белорусские власти. Лукашенко адправіўся ў Нагорны Карабах, мясцовасці, якая доўгі час была прадметам тэрытарыяльных спрэчак паміж Арменіяй і Азербайджанам, і які Баку летась адваяваў. Падобна, што менскі рэжым разлічвае добра зарабіць у гэтым рэгіёне. Чаго там шукае Лукашенка і што яднае яго і Аліева? Якой рэакцыі на гэты візіт чакаць ад Арменіі, разбіраўся Валентин Васіленко. Агледзіны новага аэрапорту, наведванне памятных мясцінаў, перадача трактароў у падарунак гораду Шуша. Гэтак выглядала сённяшняя паездка Александра Лукашэнкі ў Карабах у кампаніі Ільхама Аліева. Для Аліева гэта піяраўскі такі плён, а для Лукашэнкі, я думаю, у яго ў галаве найперш практычныя меркаванні, што тут можна зарабіць грошай, напрыклад, на будаўніцтве нейкіх аб'ектаў. У Карабаху сапраўды адбываецца шмат публічных імпрэзаў з удзелам Аліева. Вайсковыя парады, сустрэчы з мясцовым насельніцтвам, музычныя фестывалі. А цяпер і Лукашэнку прывезлі. Уже 822 сем'і переселились. Што да таго, каб падзарабіць на будаўніцтве ў Карабаху, такая перспектыва для лукашэнкаўскага рэжыму падобна існуе. Я пригласил белорусские компании активно участвовать в восстановлении Карабахской и Восточно-Зангезурской зоны. Масштаб работ, которые мы осуществляем и будем осуществлять, грандиозный. Сёлета Азербайджан плануе інвеставаць у аднаўленне і будаўніцтва ў Карабаху амаль 2,5 мільярды долараў. Таму сяброўства з Баку для Менску выглядае шматабяцальна. Думаю, что ни у кого не вызывает сомнения, что Беларусь и Азербайджан – это два надежных друга. Мы обсуждаем, даже если бы услышали кто-то, какие вопросы, они подумали, какие же у нас отношения. Самые добрые, самые близкие, мы как братья общаемся. Мы одинаково понимаем мир, понимаем, куда он движется. І сапраўды, і Беларусь, і Азербайджан на дне сусветнага рэйтынгу свабоды, як вынікае з аналітыкі Freedom House. Сям'я Аліевых ва ўладзе больш за 30 гадоў, Лукашенка амаль 30. Ёсць і геапалітычныя падставы для ўзаемнай прыязнасці, кажуць эксперты. Если Азербайджану совершенно сегодня неловко работать напрямую с Россией, в силу разных обстоятельств, то Беларусь в этой ситуации выглядит как, в общем, такой альтер-эго России, в сотрудничестве с Азербайджаном, что очень позитивно воспринимается в Москве. Але як успрымуць гэты візіт у Ереване? Карабах, які наведаў Лукашенка, доўгі час быў спрэчнай тэрыторыяй, населенай пераважна армянамі. Летась Азербайджан цалкам узяў яе пад свой кантроль сілаю зброі. Тады дзесяткі тысячаў карабахскіх армянаў зрабіліся ўцекачамі. Карабах – тэма для Арменіі, саюзніцы Беларусі ОДКБ, балючая. Якой рэакцыі чакаць ад армянскіх уладаў на візіт Лукашэнкі ў адваяваны Азербайджанам рэгіён? В Ереване вообще, если будут вести себя политично и умно, внимания не обратят на визит Лукашенко. Именно Лукашенко. Единственное, что их может немножко дразнить, это то, что Лукашенко будет помогать отстраивать Нагорный Карабах, в котором, как утверждается, уничтожаются следы армянского исторического присутствия.
Пры гэтым таваразварот Беларусі з Азербайджанам прыкметна большы, чым з Арменіяй, прычым 80% яго беларускі экспарт. Вось гэтыя прагматычныя меркаванні для Лукашэнкі відавочна пераважваюць. Ён думае, што абураюцца ў Ереване, а што яны мне зробяць. Аднак беларускія дзяржаўныя медыі слова «Карабах» у загалоўках унікаюць. Афіцыйны Ереван візіту Лукашэнкі пакуль не каментаваў, а паводле Святланы Ціхановскай гэтая паездка Лукашэнкі – ілюстрацыя слабасці расійскіх вайсковых саюзаў, а ягоны рэжым клапоціцца пра ўласнае выжыванне любым коштам. Валентин Василенко, Белсат. Польскі суддзя Томаш Шмыт, які ўцёк у Беларусь, працягвае актыўную медыйную дзейнасць. Сёння ён у суправаджэнні аператара Белта спрабаваў перадаць скаргі польскаму консулу ў Менску. Тым часам эксперты звяртаюць увагу. Томаш Шмыт у тэлеграме можа весці аккаунт не самастойна, падрабязней Вітаўт-Сіўчык. Былы суддзя ваяводскага адміністратыўнага суда ў Варшаве Томаш Шмыт спрабаваў перадаць польскаму консулу ў Менску свае скаргі. Томаш Шмыт скардзіўся на парушэнне польскай канстытуцыі і міжнароднага права. Скаргі датычылі палітыкі Польшчы, польскага ўраду, што з сумленнага чалавека зрабілі шпіёна. Z uczciwego człowieka zrobiła szpiega. Тым часам усё больш экспертаў звяртаюць увагу на дзіўны спосаб вядзення тэлеграм-каналу былога суддзі. І гаворка не толькі пра допісы на расійскай мове, якой паляк свабодна не валодае. Jak dla mnie on гэта не піша, што там напісана, нават па-польску, таму што там, напрыклад, ёсць і шмат русізмаў, напрыклад, у гэтай польскай мове, і там шмат такіх вельмі дробных рэчаў, якіх, напрыклад, эмоткі. Яны расійскага тыпу. Зрэшты, гэта заўважаюць не толькі польскія журналісты. Офіцыяльна Варшава. Паляк такую канструкцыю ў жыцці не сфармулюе. Гэта фраза аўтараў Белта. Як і арганізуе сваімі дзяваннямі. Шмыту нават вычытваць не даюць. Кантора паліцца, але ёй не прывыкаць. Днямі ў тэлеграм-канале Томаша Шмыта выпадкова з'явіўся скрын ягоных кантактаў. Сярод іх быў і імаверны кантакт сумна вядомага губазікаўца Артура Гайко, які раней пранік у праект «Чорная кніга Беларусі». Памылка са скрынам можа азначаць, што канал вядзе недасведчаны ў тэлеграме чалавек. Зрэшты, доступ да мадэравання могуць мець некалькі асобаў. Раней эксперты звярталі ўвагу, што аўдыторыя, для якой працуе Томаш Шмыт, не ў Польшчы. Адразу ўключэнне ў прапагандысцкую сетку тэлеграм-каналаў. Карацей, бачна, это вось той стыль, як працуюць у Менску, у Маскве, гэта не то, як працуе ў Польшы. Умоўна кажучы, ён не польскамоўны твітер завёў. Але цяпер ад імя Томаша Шмыта вядуць аккаунт у былым твітары садсетцы X. Таксама з грубымі памылкамі ў польскай мове. Аккаунт развіваецца на гэтай платформе вельмі імкліва. Для нас гэта неспрыяльны чыннік. Службовец актыўна пашырае цяпер сярод іншага допісы з аккаунтаў, што распаўсюджваюць наратыў блізкі да расійскай прапаганды, каб займець іх падтрыманне пры пошуку падпісальнікаў. Паводле польскага адмыслоўца, аккаунт Томаша Шмыта паўтарае тыповыя для расійскай прапаганды тэзы. Маўляў, гэта не Пуцін і Лукашенка адказныя за вайну, а Вялікая Брытанія і ЗША хочуць пасварыць славянскія народы. Былы часовы павераны ў справах Польшчы ў Беларусі Вітальд Юраш пэўны, Томаш Шмыт яшчэ раней быў завербаваны. Скорее всего, спецслужбы белорусские хотели, чтобы он дальше в Польше пребывал и работал на них. Если он сбежал, значит, он чувствовал либо наблюдение, либо спецслужбы получили какую-то информацию о том, что его подозревают. Сам былы суддзя ўсе абвінавачванні адкідае, называючы Польшчу, цытата, «таталітарнай дзяржавай». Вітаўт-Сіўчык, Белсат. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету лідар НАУ Павел Латушка сустрэўся з міністрам юстыцыі і генеральным пракурорам Польшчы Адамам Боднарам. Абмеркавалі сітуацыю ў Беларусі і тое, як прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці за ягоныя злачынствы. Мы абмеркавалі сітуацыю драматычную, якая склалася ў нашай краіне. Адам Боднар вельмі вядомы праваабаронца. Ён таксама ведае аб тым, што дзеецца сёння ў Беларусі. Ён асабіста знаёмы з Анджэем Пачобутам, з Алесем Бяляцкім, з якімі ён неаднойчы сустракаўся. У яго ёсць разуменне таго, што трэба супрацьстаяць таму, што здзейсняе рэжым Лукашэнкі ў Беларусі. Па выніках сустрэчы міністр юстыцыі Польшчы даў даручэнне прааналізаваць
прававыя магчымасці, працэдуры, міжнароднае права, якое можа быць скарыстана дзеля таго, каб мы рушылі далей у пытаннях адказнасці рэжыму Лукашэнкі за здзейсненыя і здзяйсняемыя злачынствы. На працу ў пракуратуру толькі праз паліграф. Цяпер, каб працаўладкавацца ў органы пракуратуры, кандыдатам прапануюць прайсці правярэнне на дэтэктары хлусні. Адпаведную інструкцыю апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Паводле дакументу, кандыдат нібыта мае права адмовіцца ад апытання. Праходжанне паліграфу, цытата, адпавядае прынцыпам законнасці, гуманнасці, навуковасці, прыватнасці і не дапускае прыніжэння гонару і годнасці. Працэдура праводзіцца не для ацэнкі здольнасцяў і якасцяў апытанага, але яе вынікі могуць стаць падставаю для правядзення дадатковых захадаў у правяранні магчыма схаваных абставінаў і фактаў. На падставе вынікаў правярання ў дачыненні кандыдата на працаўладкаванне не могуць быць прынятыя захады, што парушаюць ягоныя правы і законныя інтарэсы, паведамляецца ў дакуменце. Военныя аэрадромы, нафтавыя тэрміналы, нафтаперапрацоўваючыя і мазутныя заводы, электрастанцыі. Украіна эфектыўна знішчае расійскую інфраструктуру, што задзейнічаная ў забеспячэнні ваеннай агрэсіі. Расейцы б'юць па Харкаве і Адэсе, а таксама пашыраюць зону баявых дзеянняў у Харкаўскай вобласці, де масава гінуць толькі за апошнія 2 тыдні, пацвердзілася гібель амаль 1500 акупантаў. Гэта вышэй за сярэднія паказнікі 2 папярэдніх гадоў. Падрабязнасці распавядзе Уладзіслаў Корсак. Трапны удар ракетамі «Атакамс». На апублікаваных спадарожнікавых здымках аэрадрому Бельбек у акупаваным Крыме бачым вынікі ўдару 15 траўня. Як мінімум мінус 1 Су-27, 1 МіГ-29 пашкоджаны і самае каштоўнае знішчаныя 2 патэнцыйныя носьбіты кінжалаў МіГ-31. На дадатак цалкам згарэў склад гаруча-змазачных матэрыялаў. Подобных самолетов в Российской Федерации немного. И буквально там счет идет на десяток. Возможность воспроизводства этих самолетов, она утрачена, и противник сейчас использует возможности до модернизации имеющихся версий самолета МиГ-31. Гэтай жа ноччу Севастополь быў атакаваны паветранымі і марскімі беспілотнікамі. Акупацыйныя ўлады заявілі, што ўсё пазбівалі. У горадзе між тым часткова знікла святло. Працягваюцца і эфектыўныя атакі украінскіх дронаў на расійскую паліўную інфраструктуру. Уначы больш за 30 выбухаў пачулі жыхары Новарасійску ў Краснодарскім краі. Наш плот завалил! Пад ударам мазутны завод і тэрмінал Транснефці. Пасля атакі перастаў працаваць грамадскі транспарт. Украінскія беспілотнікі даляцелі і да Туапсе, ёсць наўпроставае траплянне ў мясцовы нафтаперапрацоўчы завод. Если там начинаются обстрелы, так ты, естественно, как россиянин, ты должен туда посылать какие-то свои средства. Средства ПВО, например. Чтобы средства ПВО посылать, ты должен откуда-то их взять. Поэтому опять это не только операция украинцев, чтобы уничтожить наступательный потенциал россиян, но также, чтобы россияне свои ресурсы из одной точки перевели в другую точку. У сваю чаргу расейцы нанеслі дронавы і ракетны удар па Харкаве. Паветраная трывога доўжылася больш за 16 гадзінаў. У горадзе пачаліся пажары, ёсць загінулыя і параненыя. Напружаную застаецца сітуацыя ў самой Харкаўскай вобласці, якую ад 10 траўня атакуюць расійскія часткі. Углыб акупанты прасунуліся нязначна, але пашырылі зону актыўных баявых дзеянняў на 70 кіламетраў. Найбольш сілаў кідаюць на захоп Ваўчанску, там ідуць гарадскія баі. Те боевые действия, которые сейчас идут в Волчанске и на линии столкновения рядом в районе российско-украинской границы, это еще вот та серая зона, которая сохранялась ранее после освобождения этих территорий. З нагоды дзеянняў расійскай арміі ў Харкаўскай вобласці выказаўся сёння і Пуцін. Маўляў, Харкаў браць не збіраемся, а хочам стварыць буферную зону з памежнымі рэгіёнамі Расіі, каб абараніць іх ад украінскай агрэсіі. Российская операция на севере Украины, она настолько нелогичная, потому что ты не имеешь ресурсов
оборонить Крым, ты не имеешь ресурсов наступательные действия делать на востоке, и еще ты начинаешь наступательные действия делать на севере. Все-таки украинские атаки на российские энергообъекты и другие военные объекты на территории России все-таки очень больно для режима Путина. Они должны что-то думать, что-то делать. И поэтому для меня эта операция россиян – это не военная операция, это политическая операция. Аднак і ўкраінцы вымушаныя перамяшчаць свае рэзервы з іншых участкаў фронту, каб стрымліваць расейцаў на Харкаўшчыне. Сітуацыя кантраляваная, але наперадзе будуць цяжкія баі. Нельга дапусціць далейшага прасоўвання варожых войскаў, заявіў галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Прэм'ер-міністр Словаччыны Роберт Фіцо перанёс яшчэ одну аперацыю. Гэтак пастанавілі дактары на падставе кантрольнай камп'ютарнай тамаграфіі. Фіцо выдалілі некратычныя тканіны, што ўтварыліся ў выніку агнястрэльнага ранення. Стан прэм'ера застаецца цяжкім. Тым часам сталі вядомыя некаторыя акалічнасці нападу. Міністр унутраных справаў Словаччыны Матуш Шутай Эштак заявіў, што 71-гадовы Юрай Центула, які страляў у Фіцо, дзейнічаў сам і не быў звязаны з палітычнымі групамі. Яму ўжо выставілі абвінавачанне ў замаху на забойства. Таксама пра стан здароўя Фіца распавёў прэм'ер-міністр Вугоршчыны Віктор Орбан. З ягоных словаў, славацкі прэм'ер застаецца на мяжы жыцця і смерці і нават пасля выздараўлення некалькі месяцаў не зможа працаваць. Беларуская эканоміка актыўна расце. Гэта вынікае са справаздачы Белстату па выніках 4 месяцаў году. Ад чаго залежыць гэты рост і ці мае ён перспектывы захавацца, разбіралася Ірына Дарафійчук. Валавы ўнутраны прадукт Беларусі сёлета ў студзені-красавіку вырас больш як на 5% у параўнанні з адпаведным перыядам мінулага года. У бягучых цэнах яго аб'ём склаў 73 мільярды рублёў, паведамляе Белстат. Асноўны вось такой драйвер гэта апрацоўчая прамысловасць. У ёй рост склаў каля 8% за гэты ж перыяд год да году, пры тым, што гэтая прамысловасць па даданай вартасці складае каля 25% у ВУП. Лукашэнкаўскія ўлады вядуць мяккую эканамічную палітыку, дадае эканамістка Настасья Лузгіна. Яшчэ адзін важны стымул росту ВУП – рост эканомікі ў Расіі, да якой моцна прывязаная Беларусь. Также не следует забывать про активный рост заработных плат, который продолжает наблюдаться в Беларуси и который связан в том числе с дефицитом рабочей силы, когда предприятия вынуждены повышать зарплату, а с учетом роста зарплат и с учетом роста кредитования спрос внутри страны, он также увеличивается. Днямі Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця ды Сусветны банк палепшылі эканамічны прагноз для нашай краіны амаль да 3% і больш як 1% адпаведна. У гэтым прамежку знаходзяцца і лічбы, прагназаваныя іншымі інстытуцыямі, але тэмпы прыросту валавога ўнутранага прадукту пакуль значна перавышаюць і гэтыя прагнозы, і паказнік запланаваны лукашэнкаўскімі ўладамі – 3,8%. Проблемы с реализацией. Склады трещат от готовой продукции. Складские запасы за 2023 год выросли почти на четверть. Улады актыўна шукаюць новыя рынкі збыту за межамі краіны. Да прыкладу, падчас візіту ў Азербайджан Лукашенко абяцаў падвоіць таваразварот з гэтай краінай з 400 мільёнаў да $1 мільярда. Зразумела, можна казаць, што вось мы пойдзем там Кітай, можа, вось мы пойдзем у Індыю, простую ж Расію. Але калі мы разглядаем пытанне больш комплексна, трэба казаць, што пры тым, што можна выйсці на іншы рынок, простую ж Расію, але плаціць за гэта прыйдзецца столькі, што гэта можа быць не вельмі эканамічна мэтазгодна. Аб праблемах у эканоміцы заяўляе і Нацбанк. Галоўная фінансавая установа Беларусі падкрэслівае, што можа не ўтрымаць курсу рубля і давядзецца ўключаць друкарскі станок. Гэта можа вярнуць краіну ў часы высокай інфляцыі ды дэвальвацыі. Ірына Дарафійчук, Белсат. Паслугі стаматолагаў стануць таннейшымі. Міністэрства аховы здароўя змяніла нормы часу і расходу матэрыялаў на платныя медычныя паслугі. Змены запрацуюць сёлета з 1 ліпеня. Адпаведная пастанова з'явілася на нацыянальным прававым партале.
Документ рэгулюе тарыфы на платныя стаматалагічныя паслугі, што аказваюць юрыдычныя асобы і індывідуальныя прадпрымальнікі. У прыватнасці пад аптымізацыю трапілі 169 найменаванняў паслуг і нормы расходу матэрыялаў у 37 пазіцыях. Гэта не першае ўмяшанне Міністэрства аховы здароўя ў дзейнасць стаматолагаў. Летась у лістападзе ўрад увёў максімальныя тарыфы на ўсе віды стаматалагічных паслуг. Гэтая захада мусіла стрымаць цэны, аднак тыя працягнулі расці. У свеце адзначаюць міжнародны дзень музеяў, і Беларусь не выключэнне. Наведнікаў чакае не толькі знаёмства са сталымі экспазіцыямі, але і унікальныя лекцыі, тэматычныя экскурсіі, майстар-класы і квесты. Галоўнае атрымліваць асалоду ад культурнага адпачынку сёння ў музеях магчыма цягам амаль усёй ночы. Падборку цікавых падзеяў падрыхтавала Кацярына Гардзеева. Апынуцца ноччу ў сярэднявечным гарадзішчы і на свае вочы пабачыць рыцарскія турніры ды нібы жывыя сюжэты з народных казак, магчыма, у дукорскім маёнтку. На вечары рэканструкцыі пакутнае сярэднявечча госці акунуцца ў ваярскую культуру сярэдніх вякоў, пачастуюцца традыцыйным беларускім смакоцем ды наведаюць лазню з духмянымі зёлкамі. Для дарослых старажытныя забаўкі абыдуцца ў 20 рублёў. Дзецям уваход удвая таннейшы. Івацевіцкі гістарычна-краязнаўчы музей запрашае адчуць сябе сапраўдным меламанам. Сёння госці ўстановы пазнаёмяцца з рэтра-пласцінкамі і прайгравальнікамі розных гадоў, а таксама самастойна запусцяць вініл з калекцыю музею. Арганізатары ўпэўненыя, цёплае гучанне кружэлак абавязкова падораць незабыўныя эмоцыі. Уваход на падзею вольны. Прыязджайце ў парк гісторыі Сула, каб правесці ноч музеяў у поўнай бяспецы. Праграму для аматараў паказытаць свае нервы прапановвае парк гісторыі Сула. 18 траўня там адбудзецца містычная начная экскурсія. Гасцей чакаюць жудасныя аповеды, легенды і паданні, удзел у 6 з паходнямі і знаёмства з таямнічымі мясцінамі комплексу. Супакоіцца пасля страхоцяў дапаможа дэгустацыя старкі, моцнага алкагольнага напою настойнага на грушавым лісці і кветках ліпы. Экскурсія стартуе а 8 вечара. Кошт уваходу для дарослых 30 рублёў, для дзяцей 15 рублёў. Музей піваварства Аліварыя да свята падрыхтаваў новую дэгустацыйную праграму. Гасцей пачастуюць амерыканскім гард-рынкам, бельгійскім і індійскім элем, французскім лагерам. Арганізатары раскрыюць сакрэты рэцэптуры папулярных гатункаў піва і раскажуць аб правільным спалучэнні пенных напояў з рознымі закускамі. У рамках ночы музеяў удзел у дэгустацыі бясплатны. Менскі музей скейтбордынгу запрашае праехацца на вінтажнай дошцы савецкай вытворчасці і паглядзець на гіганцкі скейт. Да таго ж арганізатары абяцаюць арыгінальную фотазону, гульні і конкурсы. Актыўныя ўдзельнікі імпрэзы пойдуць дадому не з пустымі рукамі. Для іх падрыхтавалі прызы і сувеніры. Паспрабаваць сябе ў ролі скейтера можна за 15 рублёў. Аматары розных эпох знойдуць для сябе нешта цікавае ў палацы Пацёмкіна. Тым, каму даспадобы сярэднявечча, прапаноўваюць рыцарскі турнір. Тым жа, хто захапляецца сучаснасцю, дыскатэку і фаер-шоу. Падзеі адбудуцца ў парку комплексу. Каб патанцаваць з відам на палац 18 стагоддзя, трэба заплаціць 12 рублёў. Паспытаць партызанскае жыццё на сваю скуры прапаноўвае Быхаўскі гістарычны краязнаўчы музей. Ён прыме наведвальнікаў заўтра, 18 траўня. Гасцей чакаюць інтэрактыўныя падзеі. Можна будзе напісаць франтавыя лісты, знайсці зашыфраваную запіску і прымерыць вайсковую форму. Захаваць успамін аб цікавым дні дапаможа фота, зробленае ў аўтаматычнай фотазоне. Каб пачуцца сапраўдным падпольнікам, плаціць не трэба. Удзел у праграме бясплатны. Варыянты, куды схадзіць, на гэтым не заканчваюцца. Сёлета арганізатары акцыі падрыхтавалі больш за 80 праграмаў у розных гарадах Беларусі. Знайсці імпрэзу па душы можна на афіцыйным сайце ночы музею. Кацярына Гардзеева, Белсат. Чаму праўладныя артысты і прапагандысты крытыкуюць захад, але ездзяць туды выступаць, адпачываць? Ці можна дамагчыся для іх візавых санкцыяў? Пагаворым у студыі Белсат адразу пасля прагнозу надвор'я. Для прагляду нас у YouTube пераходзьце на трансляцыю жывога эфіру. Да сустрэчы.
Працягніце інфармацыйны вечар на Белсаце са студыяй Белсат. Аператыўныя каментары, аналітыка і самыя цікавыя госці. Калі вы глядзіце Белсат на платформе YouTube, адразу пасля аб'ектыву пераходзьце на нашу сталую спасылку «Жывы эфір». Дзеля гэтага на канале Белсат News адкрыйце ўкладку «Ужывую» або ўпішыце ў пошуку «Белсат Жывы эфір» і працягвайце атрымліваць апошнюю інфармацыю пра падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Чакаем вас у студыі Белсат.